лекар по водле адукации, по духу змагар за вызволение селянства. Створил подпольную демократичную организацию, так она называлась, с метой антипригонницкой революции. Разумел главную задачу эпохи 19-го стагодия – вызволение селянов, вызволение от пригону и от особистой залежности от помещиков. Это был главный тормоз развития громадства, развития капитализма. Ягоное житё могло б легче в основу пригодницкого фильма альбо дать нагоду для лекции по патриотизму. Поэт и революционер, змагар с царской оккупацией пригонным правом, у нашей истории он стал попередником Кастуся Калиновского. А народился Франтишек Савич у 1815 году на Пиншине у сям'ї греко-католицкого святара. Здольный юнак поспехово скончил Пинское повятовое училище и неузабаве поступил у Виленскую медико-хирургичную академию на казенный кошт. С дятинству, кольки себе памятаю, мои мары были про волю, про айчину. Усе мы их медь повинны, бо отрымали с молоком мати. Бо песня, якую спевали для наших колысок, так гучала. Бо детям старые про тое оповядали. З успамінаў Францішка Савіча. І будучыню айчыны юнак бачыў у ліквідацыі прыгону ды вызваленні ад расейскага ярма. У 1836 годзе разам з 10 іншымі студэнтамі Францішак Савіч стварае таемнае дэмакратычнае таварыства. Аднадумцы вырашаюць працягваць справу ліквідаваных раней філаматаў ды філарэтаў. Францішак Савіч становіцца сакратаром і скарбнікам новага аб'яднання. Для таварыства ім быў напісаны статут пад назвай «Прынцыпы дэмакратызму», ды адозва пракламацыя аб маральнай вайне народа з дэспатызмам. Галоўнымі задачамі дэмакратычнага таварыства былі абвешчаны барацьба з беззаконнем, дапамога абяздоленым, выхаванне моладзі ў духу сумленнасці ды грамадскай карысці. Колькасць сяброў новага аб'яднання хутка расце, неўзабаве дасягае 100 чалавек. Сярод іх не толькі студэнты-медыкі, але мясцовая моладзь, духавенства, рамеснікі. Разам з гэтым таварыства ператвараецца ў сапраўдную рэвалюцыйную арганізацыю, глыбока заканспіраваную, з аддзяленнямі ў розных гарадах, у тым ліку і ў родным Савічу Пінску. Ліцвін, Валынец, падайце ж мне рукі. Так, прысягаем на Господа Бога. Царам на згубу, панам для навукі, што на той зямлі не паўстане інога, а не гэта паганска, а не гэта тыранска. Аднак у 1838 годзе паліцыя высачыла сяброў дэмакратычнага таварыства. Францішак Савіч быў арыштаваны і зняволены ў віленскім базыльянскім кляштары. Сучаснікі сведчылі, што за больш чым паўгады, пакуль цягнулася следства, Францішак Савіч атрымаў 12 тысяч бізуноў, часта сядзеў у карцеры. У лютым 1839 года Савіч быў высланы на Каўказ салдатам без права выслугі. Зняволенне і высылка не зламілі дух рэвалюцыянера. Адзіным выйсцем для сябе ён бачыў уцёкі. У часы ссылкі і службы Савіча на Каўказе, пазней, калі ён спрабаваў уцякчы, яго спаймалі, выслалі яшчэ далей, на бераг Каспійскага мора ажно. Такую краіну, што там цяжка было выжыць нават з-за клімата. І тут от, я калі гэтым займаўся, мяне проста неверагодныя прыгоды яго здзіўлялі, якія варты мастацкага фільма. На беразе ракі Церак
знайшли одзенне Савіча з запіскай, што ён ідзе тапіцца. Пошукі спынілі, яго пераследавалі, ён уцякаў нібыта, але пабачылі эту запіску, вырашылі, што ён ужо загінуў у рацэ. Пошукі спынілі, а ў гэты час ён з падробленымі дакументамі прабіраўся ў Румынію, каб выехаць з Расійскай імперыі. Але неўзабаве хлопец быў затрыманы памежнай вартай блізу Адэсы і наступныя 2 гады праседзіў у вязніцы. Потым былі новыя ўцёкі, больш паспяховыя, але падчас іх Савіч параніўся і вымушаны быў надоўга, каб лекаваць раны свае, затрымацца ў жытомірскім мястэчку Януспаль. Там ён, як былы студэнт-медык, паспяхова займаўся медычнай практыкай. Заслужыў вялікую пашану і ў жыхароў, і ва ўладаў, і атрымаў ужо замежны пашпарт. Але пакінуць расійскую імперыю ён не паспеў. У 1845 годзе падчас халернай пошасці, выконуючы свае абавязкі, Францішак Савіч захварэў і неўзабаве памёр, маючы толькі 30 гадоў. Паэт і рэвалюцыянер, змагар за ідэалы свабоды і сацыяльнай справядлівасці, доктар Францішак Савіч. І можна сказаць, што яго жыццё, яго дзейнасць намарна не зышлі. Ён не дажыў да адмены прыгоннага права, але прычыніўся да яго скасавання. Таму што паслядоўнікі падхапілі яго ідэі і давялі да перамогі.